Шановные сябры, шановное господарство, 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы будзем казаць пра тыдзень 30 снежня 4 студзеня і прапануюцца наступныя 5 падзеяў. 30 снежня дзень народзінаў Павла Северинца і Ніны Багінскай. 4 студзеня дзень народзінаў Юрыя Захарынкі і Анатолія Майсені. 30 снежня ксяндза Генрыха Калатовіча незаконна асудзілі на 11 гадоў зняволення. 31 снежня 25 гадоў прыхода да ўлады міжнароднага злачынцы Владимира Путина. І 1 студзеня новы 2025 год. Віншую весь беларускі народ з тым, што 30 снежня дзень народзінаў у аднаго з лідераў беларускай апазіцыі Павла Северинца і вядомай Ніны Багінскай, якая сапраўды можа быць тварам беларускага змагання за свабоду, дэмакратію, незалежнасць. Для меня вельмі важна, што яны мае калегі таксама і па прафесіі, абодва яны геолагі. Абодвух я вельмі добра ведаю, вельмі віншую іх з іхнім святам. І яшчэ раз паўтаруся, што менавіта такія светлыя людзі, як Павел Северинец і Ніна Багінская, гэта ёсць святло в тым страшным тунэлі, гэта ёсць выйсце з таго жахлівага кута, в які загналі беларускі народ, таму што не трэба мець ілюзій. Беларускі народ знішчаюць. І вось дзякуючы таму, што у нас все-таки ёсць такія людзі, як Павел, ёсць такія людзі, як гаспадарыня Ніна, все-таки не все так безнадзейна, бо покуль ёсць людзі, не загіне край забраны. Віншую яшчэ раз беларусаў з вельмі добрым святам, з тым, што дзень народзінаў 30 снежня у Павла Северинца і Ніны Багінскай. Памятаем пра іх. Памятаем пра тое, што мільёны беларусаў сёння жывуць пад уладай незаконнай лукашэнкаўскай улады. Памятаем, што наш абавязак в замежжы падтрымліваць змаганне беларускага народа за незалежнасць і свабоду. Таму заўсёды прыгадвайце пра Павла Северинца, які сёння незаконна за кратамі, і пра Ніну Багінскую, якую загадваў нават хлусліва Лукашенка не арыштоўваць, як заўсёды гэта было, конечно, неправда. Але, дзякуй Богу, Ніна на свабодзе, калі тое, што можна назваць, што робіцца в Беларусі з такім вось словам, які вельмі патрэбны беларускаму народу, свабода. Але ж свабоду не спыніць, будзем разам, жыве Беларусь. Другая падзея 4 студзеня гэта дзень народзінаў Юрыя Захарынкі, які нарадзіўся в 1952 годзе. Это адзін з лідераў беларускай апазіцыі, які быў знішчаны злачынным рэжымам Лукашэнкі в 1999 годзе. І адначасна гэта дзень народзінаў Анатолія Майсені, які нарадзіўся в 1959 годзе, і пра якога, на вялікі жаль, мала кажуць. А гэта першая зафіксаваная ахвяра лукашэнкаўскага терора, бо першым был якраз забіты Анатолій Майсеня. Юрий Захаренко, як вы все ведаеце, был вельмі вядомым дзеячом апазіцыі, он нават можна назваць адным з лідераў беларускай апазіцыі. Он был міністрам внутренних спраў в першым урадзе пры Лукашэнке, адмовіўся выконваць незаконныя загады Лукашэнкі, казаў, што ёсць канстытуцыя. Гэтага Лукашенко яму не мог дараваць, і Захаренко знікае в 1999 годзе, і абсолютно зразумела, што лукашэнкаўская банда его забіла. Анатолій Майсеня был першым беларусам, які стварыў еўраатлантычныя структуры, таму што не трэба забывацца, што Беларусь – гэта Европа, беларусы – гэта еўрапейцы. Это таксама заўсёды еўраатлантычныя тэмы. Яны былі жахліва небяспечныя для Лубянкі і Крэмля, якія з'яўляюцца гаспадарамі Александра Лукашэнкі. Таму Майсеня загіне в автокатастрофе. Пра яго шмат казалі на мітынгах беларускай апазіцыі в 90-х годах. І памятайце, што мы абавязаны аднавіць справядлівасць, і мы абавязаны, каб тыя людзі, якія былі забіты лукашэнкаўскай банды, памяць пра них не толькі засталася, але ж все-таки адбыліся суды над злачынцамі, в тым ліку персанальна над пачварай Александром Лукашенко.
Вот День народзінаў Юрыя Захаранкі і Анатолія Майсені, 4 студія, дае нам магчымасць сказаць праўду пра антибеларускі, злачынны, прамасковскі рэжым пачвары Александра Лукашэнкі. Так будзьма в правдзе. Памятаем пра ахвяры беларускага народа. Трэцяя падзея таксама вельмі жахлівая. Яна, в прынцыпе, абсалютна нават не межуе са здаровым сэнсам. Это тое, што 30 снежня ксяндза Генрыха Акалатовіча, які ўжо в сталым узросце, які маюць вельмі шмат хваробаў, асудзіла лукашэнкаўская банда да незаконных 11 гадоў зняволення. Гэта сапраўды жахліва. Гэта азначае, што тыя людзі, якія незаконна кіруюць Беларусію, яны не толькі растапталі Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, не толькі растапталі права, не толькі ім не да законаў, але ж яны наогул проста ёсць прамымі спадкаемцамі сталінскіх гэбістаў, бо не можна, каб святара сажалі в турму. Гэта просто жахліва. Я солідарны со всеми беларускімі палітвязнямі, я абсолютно абураны тым тэрорам супраць беларускага народа, якому уже больш 4 гадоў, і я разам з ксяндзом Генрыхам Акалатовічам і вельмі спадзяюся, што вернікі моляцца за яго, бо ён сапраўды ёсць ахвярай незаконнага знаходжання пры ўладзе злачыннага рэжыма Лукашэнкі. І так не можа быць. 4-я падзея таксама вельмі жахлівая, пра яе не трэба забываць. 31 снежня 1999 года сыходзіць в адстаўку Барыс Ельцын, з якім былі звязаныя тыя рэформы, якія спрабавалі правесці в Расійскай Федэрацыі, дэмакратычныя рэформы. І был внедрённый во владу гэбіст Владимир Путин. Уже 25 гадоў. Хацеў бы нагадаць, што да гэтага Беларусь выкарыстоўвалась в якасці полігона для адпрацоўкі тэхналогіі по знішэнню свабоду і правоў чалавека. Знішаліся свабоды беларускага народа. Это все было выкарыстана, калі уже расійскі Лукашенко, Владимир Путин, прорвался до ўлады. І мы маем то, што маем. 25 гадоў тому назад Захад не только цалкам падтрымаў гэбіста Путина, але ж практычна напампавана была Россия ресурсамі за кошт спекулятыўных коштах за нафту. І расійскі імперыялізм атрымаў другі подых і дайшоў до того, што пачал развязывать уже войны. 2008 год в Грузии, 2014 год в Украине, а 22 лютого 2022 года злочинный путинский режим перешел уже до тотальной войны, напавши на Украину. Это жахливо. Все это можно было спыніць. Можно было застаться в межах международного права. Але ж на Заходе такого моцныя силы, якія вельмі зацікаўлены тым, каб былі знішчаны таксама народы і асобы. І гэтым карыстаецца міжнародны злачынца Путин, які пры ўладзе, на вялікі жаль, уже больш чвэрці стагоддзя. Гэта жахліва. І гэты чалавек, на вялікі жаль, хутчэй за ўсё і будзе вінаваты ў тым, што будзе трэцяя сусветная вайна. Але ж без дапамогі Захада ён бы гэта зрабіў. Памятайце пра гэта. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вельмі цяжкі зараз час. Таму вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал, мой YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. В першую чаргу, калі можна, аказаць фінансавую дапамогу. Патрэбна іншая дапамога. Калі ласка, распаўсюджваць інфармацыю, што такі канал ёсць. Прыйшоў час сказаць беларускую правду, як бы гэта цяжка не было, бо Беларусь вельмі сёння жахлівай сітуацыі. Такой жахлівай сітуацыі не было в гісторыі Беларусі. Таму давайте разам казаць беларускую правду. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея, она мусіць быць светлая. Гэта 1 студзеня, Новый год, 2025. Ён дазваляе падвесці пэўныя вынікі 2024 года. Гэты год был жахлівы для беларускага нацыі і для людства. Вельмі шмат было страшных падзеяў. Для Беларусі гэты год зноў-такі был год тэрора
и репрессий лукашенковской банды супраць белорусского народа. На великий жаль, про это мало кажут в свете. Гэты год унес жыцці палітвязняў, тым ліку і Ігора Летніка, якого вельмі добра асабіста ведал, які быў нашим калегам, які мае гістарычныя заслугі перед Беларусью. Гэты год был тотальной войны России супраць Украины, и на великий жаль, весь гэты год Россия працягвала паўзучую акупацыю Украины. Па выніках года атрымалася, што акупавана больш 0,5% тэрыторыі Украины, 3600 квадратных кіламетраў, это вельмі шмат. Асноўная маса гэтай тэрыторыі была акупавана на Донецкой области. Прычым, по звестках с Киева, в России заключили контракты больше 400 тысяч человек, чему посприяла, между іншим, и Курская операция ЗСУ. А в Украине провалены были все мобилизационные планы, и за год удалось отмобилизовать только 200 тысяч человек. При этом официальная прокуратура Украины возбудила больше 60 тысяч криминальных справок по так званому самовольному покиданию участков, то есть, прости сказать, про дезертирство. И на великий жаль, вот одно из самых мощных войск, которые есть в Европе, ЗСУ, где служило больше 1 миллиона человек, яно несе вельмі великие потери. Это жахливо, потому что российско-украинская война – это пролог, бо все больше и больше вероятности того, что будет Третья Сусветная война. Кажуть, называют даты, в тым ліку и 2027 год, и войсковые эксперты кажут, что до этого года кардинально изменится характер войсковых действий. Вы это бачите по российско-украинской войне. А в 2027 году все эти технологии, связанные со штучным интеллектом, яны просто вытеснять ранейшие узброения, и война будет иметь абсолютно інший характер. И тут Россия так само может иметь певную перевагу, бо ті 3 года тотальной войны России супраць Украины привели до того, что взмацнился российский империализм, а в этом есть и заслуга Владимира Зеленского, кіраўніка Украины, про это казал рух солидарности разом. Бо, перебудававшись на милитарные рейки, Россия сегодня, как вы бачите, протягивает оккупацию Украины. И это просто жахливо. Вы бачите, что розное отбывалось в свете. На великий жаль, все меньше и меньше парламентаризма. Про это кажут и выборы в Румынии президентские, которые были отменены. И политичный кризис в шмат яких краинах Европы, там, где, здаецца, уже парламентаризм давным-давно, и люди мусили бы звертать увагу, что іншого варианта в борьбе с тоталітарізмом, ці сходнім, ці заходнім, просто не існує в світі. Шмат было кепских падзеяў, якія закраналі, в тым ліку і постсоветскія краіны. Калі в Молдове удалось проевропейским силам отбить российскую атаку, то лёс Грузии зараз абсолютно невядомы. Але, нягледзячы на тое, што в Грузии шмат якія падзеі нагадваюць нам пра падзеі в Беларусі, альбо в 90-х годах, альбо в 2020 году, так само там проявляются мотивы, связанные с «Газпромом», вельмі ведомой российской корпорации, якая вельмі тесно аффилирована с ФСБ. Все-таки Новый год, 1 студеня, дозволяе сказать нам и про добрые речи. Гэтыя добрые речи связаны с тем, что все-таки мы вельмі спадзяемся, что человечество знойдзе выйсце з того тупика, куды загнали все людство. Может быть, нават и обрание Трампа есть таки добрый признак, потому что Трамп обещает наибольш відавочна гнюсные экспериментальные речи, якія ведзены на Заходе, где так само пачалі откидывать правы человека, декларацию прав человека, где, на великий жаль, закончены с феминизмом, потому что это жанчыны теперь чамусьці их перетворили в некий придаток до гомосексуалистов и трансгендеров. Абсолютно ідзе парушэнне правоў детей, якіх самая мізерная колька за всю гісторыю
развітых краінах, але ж нават гэтыя дзеці, якія былі народжаныя, іх кідаюць пад дзяржаву, адкідваюць бацькоў, і дзяржава робіцца нейкім абсурдным арбітрам, і праходзяцца проста эксперыментальныя дзеянні, што нагадвае пра злачынную камуністычную ідэалогію 20-го стагоддзя. Вот такі парадокс, калі злачынная камуністычная ідэалогія, якая не была асуджана, яна адрадзілася на ўсходзе в якасці рэваншысцкіх рэжымаў, дзе пра камунізм уже практычна не кажуць. А на захадзе, дзякуючы таму, што з'явілася дастаткова вялікая колькасць алігархаў, людзей, якія маюць асабістыя кошты большыя, чым бюджэты некаторых нават развітых краінаў, знікла такая новая диктатура над правом под перевагой меньшинств сексуальных, расовых, религийных для разбурения вот той системы, якая возникла в христианской Европе, перенесена была в Америке, якая принесла человечеству демократию и свободу. Але Новый год дозволяя нам верить в то, что будут суды. Як в Тбилиси, калі в центре головной улицы был поставлен великий стол, и люди друг друга віншавали с Новым годом. Яны ожидают счастья себе, близким людям, краине, человечеству. То же самое хочем сказать и мы, белорусы. Нехай нашей краине пашэнці в 2025 годзе. Нехай я помылюся, бо для меня то, что будет отбываться в 2025 годзе, вельмі страшно. И первая небяспечная дата – это конец студеня 25 года, калі закончится черговый лукашенковский фарс, и вельмі великая вероятность того, что лукашенковская банда погонит белорусов на войну. На великий жаль, вероятность гэтых процессов вельмі великая. И страшновато, калі зараз я пачалі размаўляць пра перамовы, бо беларусы сёння маўклівая нацыя. Наши нацыянальныя інтарэсы ніхто не выказваюць. Пачаліся размовы аб тым, што падчас перамоваў па ўкраіне абсалютна абавязкова, каб прадстаўнікі беларускай дыяспоры там удзельнічалі. Но я, по-перше, не упэўнены, что и сама Украина будет в этих перемовах удельничать, а по-другое, для меня иншее страшно. Не персоналия, а то, что самое головное для белорусского народа сёння никто не скажет. Будут казать про то, что падтрымліваюць спецслужбы Украины, которые створили некоторые добровольчыя аб'яднання в Украине. Будут казаць про всякую ерунду, каб адмянялі санкцыі, каб лукашэнкаўская банда і далей кіравала. Будут казаць іншыя глупыя рэчы. Але тое, што в нацыянальных інтарэсах Беларусі, каб не было Трэцяй сусветнай вайны, тое, што абавязаны вывести ядерную зброю з тэрыторыі Беларусі, тое, што даўным-давно мусілі бы адбыцца выбары в Беларусі, и под это подписывалась и пачвара Александра Лукашенко про знакомитые 4 умовы ОБСЕ в Стамбуле. Про это будут молчать. Бо на великий жаль, диаспора так оторвалась от белорусского народа, что ихние выступы, ихние тезы, яны часом так же небяспечныя, як існаванне пачвары Александра Лукашенко. Тому 25-й год мы мусим выкарыстаць, каб все-таки была белорусская правда и хотя бы возник меморандум по уратаванню Европы. Бо лукашенковская банда, яна пагражае всему человечеству. И на великий жаль про это молчать. Новый год, спадарства. Віншую белорусский народ с тым, что мы все уже живем в 2025 году. Нехай насуперак нават здоровому сенсу и логицы гэты год прынесе беларускі суд. Бо хто, а беларусы давным-давно его выпукатывали, каб жить в вольной европейской державе. Калісьці так будзе. Так будзем разом. Беларусь жила, жыве и будзе жить. Жыве Беларусь!